Мы появились после боя курантов 15 минут позже, так сказать, под салюты. Гэтую навагоднюю ноч Аляксандра Кладзько запомніць на ўсё жыццё. Замест святочнага стала радзільны зал і амаль адразу пасля надыхода Новага года самыя запаветныя словы: «У вас дзяўчынка». За ночь у нас родилось трое новорожденных, два мальчика и одна девочка. Девочка у нас появилась на свет в 0 часов 15 минут, весом 3590, 53 сантиметров. 8 на 9 по шкале Апгар. Девочка и мама на данный момент чувствуют себя великолепно, готовятся к выписке. З той нагоды, што нованароджаная стала першай у 2019 годзе не толькі ў Баранавічах, але і ва ўсёй Беларусі, з віншаваннямі і падарункамі да яе завіталі прадстаўнікі гарадской улады. Таксама малышку чакаў падарачны набор ад міністра аховы здароўя Валерыя Малашкі. Сегодня я с приятной миссией здесь, с почетной миссией, так как в этом году, 2019, родился первый человек республики именно в нашем городе. Родилась девочка. Я сегодня рад поздравить от городского исполнительного комитета, от городского совета депутатов, пожелать всего хорошего этой семье. Дарэчы, бацькі немаўляці жывуць у Ганцавічах, але раддом там часова зачынены на рамонт. Маці Аляксандра працуе ў бібліятэцы, а бацька Юрый на чыгунцы. Імя свайму галоўнаму ў жыцці навагодняму падарунку яны яшчэ не прыдумалі, але ўпэўнены, што дачушцы з такой гісторыяй нараджэння абавязкова будзе шчасціць. Наша девочка появилась именно в новогоднюю ночь, как самый долгожданный подарок, действительно, под елку, который очень долго ждали. Я считаю, что это очень хорошо отразится. Наверное, она будет очень боевой. По жизни, наверное, пойдет ярко, красиво, как и появилась на свет. Кажуць, што тыя, хто нарадзіўся ў першы дзень года, лідары ад прыроды. Так гэта ці не ў выпадку з гэтай малышкай, пакажа час, але сваю галоўную місію зрабіць шчаслівымі бацькоў яна ўжо выканала. Алена Ракуць, Людміла Салзіна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».